Добрый дзень, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами напішам дыктант па беларускай мове для 9 класа «Каралева агарода». Записываем пасярэдзіне. Каралева агарода. Каралева агарода. Зараз уважліва слухаем дыктант. Шмат стагоддзяў таму у далёкай краіне Перу індзейцы ўпершыню пачалі вырошчваць бульбу. Пройдзе шмат часу, і насельнікаў Беларусі суседзі на побытавым узроўні і бяскрыўдна будуць называць бульбашамі. Якраз праз любоў да гэтай самай бульбы, якую сёння вырошчваюць амаль у кожным вясковым агародзе. У Еўропу бульба трапіла ў 16 стагоддзі. Доўгі час яе ўспрымалі як дэкаратыўную расліну. У канцы 17 стагоддзя ў Рэчы Паспалітай з бульбы навучыліся гатаваць смачныя стравы, хоць яны і выглядалі на той час на магнацкім стале экзатычна. Беларусы пачалі спажываць бульбу ў другой палове 18 стагоддзя. Спачатку яна лічылася далікатэсам, які мае права займаць месца толькі на багатым стале, але даволі хутка пасевы яе пачалі пашырацца. Праўда, просты люд паставіўся да невядомай расліны, якую празвалі землянымі яблыкамі, досыць насцярожана. Аднак ужо ў 19 стагоддзі бульба ўпэўнена заваявала беларускія агароды. Дарэчы, тады ж з'явіліся і першыя уласна беларускія гатункі бульбы. Ітак, дыктант «Каралева агарода», чырваны радок, першы сказ. Шмат стагоддзяў таму у далёкай краіне Перу індзейцы ўпершыню пачалі вырошчваць бульбу. Чырваны радок. Шмат стагоддзяў таму. Шмат стагоддзяў таму у далёкай краіне Перу індзейцы ўпершыню пачалі вырошчваць бульбу. Індзейцы ўпершыню пачалі вырошчваць бульбу. Правяраем першы сказ. Шмат стагоддзяў таму у далёкай краіне Перу індзейцы ўпершыню пачалі вырошчваць бульбу. Пройдзе шмат часу, і насельнікаў Беларусі суседзі на побытавым узроўні і бяскрыўдна будуць называць бульбашамі. Пройдзе шмат часу. Пройдзе шмат часу, і насельнікаў Беларусі суседзі на побытавым узроўні
і бяскрыўдна будуць называць, і бяскрыўдна будуць называць бульбашамі. Правяраем сказ. Пройдзе шмат часу, і насельнікаў Беларусі суседзі на побытавым узроўні і бяскрыўдна будуць называць бульбашамі. Якраз праз любоў да гэтай самай бульбы, якую сёння вырошчваюць амаль у кожным вясковым агародзе. Якраз праз любоў, якраз праз любоў да гэтай самай бульбы. Якраз праз любоў да гэтай самай бульбы, якую сёння вырошчваюць, якую сёння вырошчваюць амаль у кожным вясковым агародзе. Амаль у кожным вясковым агародзе. Правяраем сказ. Якраз праз любоў да гэтай самай бульбы, якую сёння вырошчваюць амаль у кожным вясковым агародзе. Чырвоны радок. У Еўропу бульба трапіла ў 16 стагоддзі. Чырвоны радок. У Еўропу бульба трапіла у 16 стагоддзі. У Еўропу бульба трапіла ў 16 стагоддзі. Доўгі час яе ўспрымалі як дэкаратыўную расліну. Доўгі час яе ўспрымалі як дэкаратыўную расліну. Доўгі час яе ўспрымалі як дэкаратыўную расліну. Чырвоны радок. У канцы 17 стагоддзя ў Рэчы Паспалітай з бульбы навучыліся гатаваць смачныя стравы, хоць яны выглядалі на той час на магнацкім стале экзатычна. Чырвоны радок. У канцы 17 стагоддзя у канцы 17 стагоддзя у Рэчы Паспалітай з бульбы навучыліся гатаваць смачныя стравы. З бульбы навучыліся гатаваць смачныя стравы, хоць яны і выглядалі на той час
хоць яны і выглядалі на той час на магнацкім стале экзатычна. На магнацкім стале экзатычна. Правяраем сказ. У канцы 17 стагоддзя ў Рэчы Паспалітай з бульбы навучыліся гатаваць смачныя стравы, хоць яны і выглядалі на той час на магнацкім стале экзатычна. Чырвоны радок. Беларусы пачалі спажываць бульбу ў другой палове 18 стагоддзя. Чырвоны радок. Беларусы пачалі спажываць бульбу Беларусы пачалі спажываць бульбу у другой палове 18 стагоддзя. У другой палове 18 стагоддзя. Правяраем сказ. Беларусы пачалі спажываць бульбу ў другой палове 18 стагоддзя. Спачатку яна лічылася далікатэсам, які мае права займаць месца толькі на багатым стале, але даволі хутка пасевы яе пачалі пашырацца. Спачатку яна лічылася далікатэсам. Спачатку яна лічылася далікатэсам, які мае права займаць месца толькі на багатым стале. Але даволі хутка пасевы яе пачалі пашырацца. Правяраем сказ. Спачатку яна лічылася далікатэсам, які мае права займаць месца толькі на багатым стале, але даволі хутка пасевы яе пачалі пашырацца. Праўда, просты люд паставіўся да невядомай расліны, якую празвалі землянымі яблыкамі, досыць насцярожана. Праўда, просты люд паставіўся да невядомай расліны, Праўда, просты люд паставіўся да невядомай расліны, якую празвалі землянымі яблыкамі, досыць насцярожана. Досыць насцярожана.
Правяраем сказ. Праўда, просты люд паставіўся да невядомай расліны, якую празвалі землянымі яблыкамі, досыць насцярожана. Чырвоны радок. Аднак ужо ў 19 стагоддзі бульба ўпэўнена заваявала беларускія агароды. Чырвоны радок. Аднак ужо у 19 стагоддзі бульба ўпэўнена заваявала беларускія агароды. Правяраем сказ. Аднак ужо ў 19 стагоддзі бульба ўпэўнена заваявала беларускія агароды. Апошні сказ. Дарэчы, тады ж з'явіліся і першыя уласна беларускія гатункі бульбы. Запісваем. Дарэчы, тады ж з'явіліся і першыя уласна беларускія гатункі бульбы. Правяраем сказ. Дарэчы, тады ж з'явіліся і першыя уласна беларускія гатункі бульбы. Спадзяюся, дыктант вы напісалі добра, а зараз правяраем увесь дыктант. Каралева агарода. Шмат стагоддзяў таму у далёкай краіне Перу індзейцы ўпершыню пачалі вырошчваць бульбу. Пройдзе шмат часу, і насельнікаў Беларусі суседзі на побытавым узроўні і бяскрыўдна будуць называць бульбашамі. Якраз праз любоў да гэтай самай бульбы, якую сёння вырошчваюць амаль у кожным вясковым агародзе. У Еўропу бульба трапіла ў 16 стагоддзі. Доўгі час яе ўспрымалі як дэкаратыўную расліну. У канцы 17 стагоддзя ў Рэчы Паспалітай з бульбы навучыліся гатаваць смачныя стравы, хоць яны і выглядалі на той час на магнацкім стале экзатычна. Беларусы пачалі спажываць бульбу ў другой палове 18 стагоддзя. Спачатку яна лічылася далікатэсам, які мае права займаць месца толькі на багатым стале, але даволі хутка пасевы яе пачалі пашырацца. Праўда, просты люд паставіўся да невядомай расліны
якую празвалі землянымі яблыкамі, досыць насцярожана. Аднак ужо ў 19 стагоддзі бульба ўпэўнена заваявала беларускія агароды. Дарэчы, тады ж з'явіліся першыя уласна беларускія гатункі бульбы. Паважаныя дзеці, я спадзяюся, вы дыктант напісалі добра. Зараз на экране з'явіцца тэкст для таго, каб вы змаглі праверыць правільнасць яго напісання. Правяраем не толькі арфаграфію, але і пунктуацыю. Калі ласка, увага на экран. Паважаныя дзеці, дзякую вам за ўвагу. Стаўце лайкі, падпісвайцеся на канал.